Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень са студыі Еўрарада, як звычайна абмярковваем падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачаюся за невялічкую затрымку, тэхнічныя траблы. Ведаеце, мы тут вырашылі нашага гукаінжынера замяніць на штучны інтэлект. Не спрацавала, давялося вяртаць, тому что штучны інтэлект с напругай эфіраў Еўрарады не спраўляецца, толькі жывому чалавеку, толькі хардкор, толькі жывы гукаінжынер і жывыя госці. І такім чынам найжывейшая госця у нас у эфіры сёння паэтка, спявачка, вядоўца, журналістка, заснавальніца школы традыцыйнага строю і проста прыўкрасны чалавек Кацярына Ваданосава. Добрый день, дзякуй. І вам дзякуй за ваш дзякуй. Кацярына, ну што ж, ведаеце што, калі ўжо я так скончыў прадстаўленне менавіта заснавальніцай школы традыцыйнага строю, то давайте вот пачнем са строю. Давайте. Дакладней, са строю, які на вас. Пахваліцеся. Вашых рук справа. Не маіх рук. Гэта рабіла не я, гэта блузка маёй бабулі. Ёй гадоў, можа, 70. Але я яе да гэтага бабулі ці блузцы? Бабулі было б значна болей, але самой блузцы, ўжо гадоў 70. Наколькі я ведаю, яна вот пасляваенная, адразу пасляваенная, і носіцца, далі Бог, да гэтага часу. Кацярына, я ведаю, што у прынцыпе у строях, у вышыўцы, у арнаментах, ва ўсім у этом нешта заўсёды зашыфравана. Мусіць быць прынамсі. Што зашыфравана у вас вот тут вот? Прыгоженькія кветачкі, лісточкі, кветачкі, вясна і любоў. Напэўна, так. А то вясна, любоў. Що ж таки, вот мы прыйшлі мы да гэтага. У беларускім строю, беларускіх вышыванках, у беларускіх арнаменце, як мне ввогуле казалі, я записываў днямі чарговы выпуск праграмы «Ідэя X» с адной выдатнай даследчыцай фальклорысткай. Яна сказала, што у нас ва ўсім фальклоры, калі капануць, зашыфравана нейкая эратычныя штучкі нейкія. Мне падаецца, што кожны глядзіць пад сваім вуглом бачання, і кожны можа адкапаць і ў беларускім фальклоры, і ў арнаменце, і ў чым заўгодна той падтэкст, які яму асабіста цікавы. Я бы не сказала, што эратычны падтэкст зашыфраваны ва ўсім, у кожнай кропачцы арнаменту ці ў кожным шывочку. Насамрэч, у плане дэшыфроўкі арнаментаў у сучаснай навуковай літаратуры пануе ўсё ж такі думка, што мы са свайго цяперашняга сучаснага пункту гледжання не можам дэшыфраваць арнаменты, якія мы бачым на рушніках ці кашулях. Так, мы можам казаць пра нейкія такія вельмі агульныя рэчы, але тое, што вось, напрыклад, па прасторах інтэрнэта зараз гуляе кшталту такая таблічка, умоўна кажучы, што вось ты бярэш вось гэты крыжык, это значыць чалавек, а вось гэтую зорачку, это значыць, я не ведаю, там сонца, а вось гэта значыць, што чалавек і сонца, што ўсё будзе добра. Так арнаменты не чытаюцца. Гэта прафанацыя, і гэта антынавуковы падыход, які пачаўся яшчэ з прац шаноўнага такога навукоўца Кацара, які выдаў сваю кніжку «Беларускі арнамент», і там паспрабаваў расчленіць арнамент на часткі і прэпарыраваць яго. Але паколькі ён нават не быў этнографам і фальклорыстам, то у яго атрымалася вельмі, ну так скажем, антынавукова. І, на жаль, зараз шмат хто карыстаецца вось гэтымі ягонымі антынавуковымі здабыткамі і робіць прафанацыю на прафанацыі. Вось так вось. Колькі чароўнага, оказывается, адкрыта. Добра, давайте перайдзем да больш шырака. Канкрэтна ад той блузкі, якая на вас апранутая. Не будем вось яе тут расчленяць, да, прасціце за гэтае слово. Давайте больш шырака. Гэта блузка бабуліна, але вы зладзілі выставу, вось буквально пачала колькі дзён таму яна працаваць, дзе працы вашых рук. Так, зараз я займуся жорсткім самапіярам. Так, і спачатку я папярэджу, што гэты эфір праплачаны маім пачуццём віны перад Кацярынай. Перад Кацярынай Ваданосавай. Не, ну густ это само сабой, але пачуццё віны, таму што яна вот неяк так, ну так, мімаходзь, скажем так, адзначыла, што на адкрыцці выставы
не з'явілася ніводнага беларускага журналіста і прадстаўнікоў беларускіх СМі. Я думаю, да што ж такое ў канцы канцоў, ну уже з'явіцца-то не змагу, но хаця б на эфір запрашу. Дзякуй за гэтую спробу загладзіць сваю віну, я гэта цэню. Не, насамрэч мне няма на што скардзіцца, наведвальнікаў на адкрыцці на вернісажы было вельмі шмат. Іншая справа, што для мяне сапраўды было трохі дзіўна, што 90% тых, хто прыехаў і быў менавіта на адкрыцці, гэта былі палякі. Гэта былі людзі вельмі далёкія ад беларускай традыцыйнай культуры і ад тым больш гістарычных нейкіх беларускіх строяў. Але кворум у нас сабраўся, ўсё было цудоўна, ўсё было прыгожа. Адносна выстаўкі, раз ужо давайте вот ад самага пачатку, як нарадзілася ідэя, калі яна нарадзілася, я ведаю перад гісторыю, але не ўсе ж яе ведаюць, і давайте распавядзем, з якімі цяжкасцямі вы ішлі да гэтай выставы, праз якія церні да якіх зорак. Добра, глядзіце, я уже даўно шмат гадоў займаюся рэканструкцыяй і гістарычных строяў і беларускіх традыцыйных строяў. Гэта трошкі розныя рэчы, я потым больш падрабязна пра гэта магу распавесці. І надышоў такі момант, што у мяне проста гэта перастала змяшчацца спачатку ў кватэры, а потым нават у беларускім хабе ў Беластоку, дзе ў мяне база, дзе школа традыцыйнага строю. З кожнай зарплаты я купляла сабе па манекене. Зараз у мяне іх 8, а для таго, каб зладзіць выставку, трэба было 14, мінімум 14 манекенаў, хаця строю насамрэч больш. Вось. І паколькі гэта ўжо перарасло межы усялякага хобі, а стала менавіта адной з маіх прац і такіх адным з самых важных маіх заняткаў, то паўстала рана ці позна пытанне таго, што з гэтым, умоўна кажучы, рабіць. Окей, можна там пафарсіць час ад часу, не ведаю, строй 19 стагоддзя, часоў паўстання Каліноўскага, але гэта трошкі мала, таму што гэта не тэатральныя строі, гэта менавіта рэканструкцыя, там, дзе я аднаўляю ўсе тэхнікі, ўсе шывочкі, выкарыстоўваю тканіны, усе розныя фіглі-міглі, характэрныя для той ці іншай эпохі. Выставку стацыянарную, таму што са сваімі строямі я ездзіла выставку стацыянарную, таму што са сваімі строямі я ездзіла і езджу перыядычна па розных там гарадах і сёлах і распавядаю пра розныя эпохі, пра моду розных часоў. Гэта там Вроцлаў, Варшава і гэтак далей. Лекцыі чытаю ў школе для дзетак. Вось. Але, канешне, гэта ўсё вельмі складана, таму што адна справа, калі ты прывозіш маленькія фінціфлюшкі, а іншая справа, калі ты прывозіш, ну, умоўна кажучы, некалькі шафаў з сабой. І было бы класна куды-нибудь гэта запхнуць, каб яно хаця бы пастаяла некаторы час і не муліла вочы ні мне, ні тым, хто мяне атачае. І вось мы сталі шукаць месца, я стала шукаць месца, дзе магла бы адбыцца выстаўка, але, на жаль, гэты пошук зацянуўся на цэлы год, таму што я шукала менавіта сярод беларускіх прастораў, эмігранцкіх, зразумела, а, на жаль, у нас зараз мы жывем в такіх умовах, што, ну, бракуе сродкаў, умоўна кажучы. Каб зладзіць выставку, мне патрэбна было мінімум 8 манекенаў дадатковых з галовамі. І, ну, далёка не кожная арганізацыя, як высветлілася, мае дастаткова імпэту і сродкаў, каб гэта сабе дазволіць. Вось. Ну і адклала я гэтую ідэю ў доўгую скрыню. Прайшоў год з моманту таго, як я спрабавала дамовіцца з беларускімі пляцоўкамі, і мне проста напісаў Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку. Ёсць такая арганізацыя, якую зарганізавалі беларусы Падляшша, тамтэйшыя беларусы, спрадвечныя польскія беларусы, так? І у іх акурат усё атрымалася вельмі файна, лёгка і зручна, таму што яны занураныя ў гэтае жыццё, яны варацца ў ім спрадвеку, і ім не трэба было тыркацца як слепому кацяняці з запытам на выставку. Была заключаная дамова з музеем у мястэчку Ціхановец, это пасярэдзіне паміж Беластокам і Варшавай. Трэці музей у Польшчы, наколькі я ведаю, па велічыні, вельмі класны, файны, заслугоўвае асобнай праграмы. І менавіта туды я павезла ўсе свае строі, была зладжаная не толькі уласна выстаўка, то бок я не толькі строі прывезла, мне не толькі манекены зарганізавалі, мне зарганізавалі цэлую кучу паліграфічнай прадукцыі, усе гэтыя запрашэнні, каталогі выстаўкі, апісанні я рабіла такія грунтоўныя, пераклады на польскую, на ангельскую мову усяго таго, што я панапісывала, нейкая мерчавая прадукцыя, таксама
адкрыццё выстаўкі, на якім быў і мой канцэрт, і моя аўтарская экскурсія. І ўсё гэта я нават не ўяўляю, колькі высілкаў патрабавала не толькі ад мяне, але ад іншых людзей таксама. Са мной працавала цэлая музейная каманда, каб выставіць усё, каб сарганізаваць выстаўку менавіта тэхнічным плане. Вось, і, там, я некалькі дзён жыла на тэрыторыі музея, я ночыла там і да 2 ночы прасавала свае ўласныя строі, каб іх апрануць і належным чынам расставіць. Это таксама быў класны досвед, ноч у музеі, калі на тэрыторыі ў 10 гектараў была я і вартаўнік, 2 чалавекі. Вось. Ну і ўсё, і вось 3 верасня выстаўка адкрылася, і дзейнічаць яна будзе да 20 кастрычніка. І я спадзяюся, што гэта не канец, таму што было бы крыўдна столькі высілкаў выкінуць, ну не выкінуць, а змарнаваць вось на гэты толькі там месяц з лішкам. І потым яна паедзе, я так разумею, у іншыя ўжо музеі, у іншыя месцы, але дзякуй Богу, я не займаюся гэтымі ўсімі менеджерскімі справамі, гэтым усім займаецца Цэнтр беларускай культуры. То бок, наколькі я разумею, блізка да заканчэння выстаўкі мне паведамяць проста, куды яна паедзе у наступнае месца, і мы зоймемся ўжо перавозкай і арганізацыяй у нейкім наступным музеі. Ну, такім чынам можна сказаць, што ўсё ж таки пойдзе ўжо далей у народ гэтая твоя праца, але ўжо, дзякуй Богу, ты не будешь мець да вот таких вот арганізацыйна-лагістычна-тэхнічных момантаў дачынення. Я вельмі спадзяюся. Не, зразумела, што і арганізацыйныя лагістычныя моманты яны таксама мяне закранаюць напрамую, таму што акрамя мяне ніхто не змантуе, умоўна кажучы, маю выстаўку. Але дамовы, высылка там запрашэнняў на адкрыццё, гэтым усім займалася не я, дзякуй Богу, і спадзяюся, я не буду гэтага дакранацца у далейшым. Не страшна адпраўляць без нагляду? Що ж таки сваімі рукамі зробленыя каштоўныя рэчы, можна ўжо сказаць, што нешта гістарычнае. Мне больш страшна іх загружаць у які-небудзь легкавы аўтамабіль адзін на другі гэтыя няшчасныя строі і весці на сваім гарбу з Беластока да Ўроцлава, напрыклад. А тут я паглядзела, як людзі працуюць, як наколькі па-трапяткому яны ставяцца да ўсяго гэтага, і я адчула, ведаеце, такое дзіўнае пачуццё, неўласцівае беларусам, што вау, аказваецца, гэта чагосьці вартае, прыкольна, аказваецца, гэта ўсё каштуе грошай, мне нават смету прыйшлося скласці адносна таго, колькі каштуюць мае вось усе гэтыя элементы, калі, не дай Божа, з імі штосьці здарыцца, то мне будуць нават неўстойку выплочваць. Это штосьці такое неверагоднае для нас. Таму я не перажываю, што з імі штосьці здарыцца. Я паглядзела, наколькі скрупулёзна, наколькі сур'ёзна супрацоўнікі музеяў ставяцца да музейных экспанатаў, і адчула, што аказваецца тое, што я раблю рукамі, музейныя экспанаты, это было вельмі круто. Таму 0 перажыванняў. Слухай, ну это ж, як мне падаецца, звычайнае, старадаўняе, ўжо такі у беларускім характары спрадвек. Калі нешта сваё, которое, ну гэта вось, нешта сваё гэтае вот, але там, оказывается, дзе-нибудь там у Москве, у Киеве, у Варшаве, там сказали, вау, молодцы. О, так оказывается, малайцы, а мы думали, говно нейкае. Ну, вот так і ёсць. Пры тым, што як гэта не сумна, але у беларускіх колах яно ўсё так як бы і ўспрымаецца. Ведаеце, у мяне недавно быў выпадак, што я поехала чытаць одну лекцыю, распавядаць, паказваць все свае строі разам з усімі сваімі строямі. І калі я туды прыехала, мне было сказано штосьці кшталту: ай, это какая-то фігня, а я думала, мы гарлячку будзем рабіць. Кого? Прачціце. Это такі аксесуар з бісера сплецены. Зараз яго ўсе носяць як элемент традыцыйнай беларускай культуры, хаця ён характэрны толькі для адной вёсачкі у Беларусі. Это вёска Неглюбка, менавіта элементам неглюбскага традыцыйнага строю ён зараз з'яўляецца, але, ну, як бы ён уже пайшоў народ, і з гэтым нічога немагчыма зрабіць. І вось ты думаеш, так, у мяне паўгода сыходзіць на вышыўку адной кашулі, а гарлячку можна зрабіць за паўгадзіны. Але ты прывозіш не одну кашулю, а цэлую кучу гэтых кашулі. Оказывается, что это, ну, некая такая, ну, лухта. Ну, кашуля и кашуля, ну, да, а вот горлячка... Да, а вот горлячка, это ого-го. Потому что
выглядае эратычна. Напэўна, хаця кашуля таксама можа выглядаць эратычна. Ну, не знаю, мы вот простых тут маечках, где тут нам не да эротика у гэтых вот усіх. Катерина, ўсё ж таки, хто прысутнічаў на адкрыцці выставы? Вот ты сказала, было вельмі шмат, ну, как бы палякаў, але не просто палякаў. Я так разумею, што была цікавасць менавіта ад і, ну, я не знаю, і, умоўна кажучы, і ад чынавенства, і ад нейкага такога культурных так, прадстаўнікоў культуры. Так, калі было адкрыццё, выйшла дырэктарка музея гэтага ў Ціханаўцу і стала зачытваць спіс гасцей запрошаных, якія прыехалі, то бок не ўсіх, каму дасылалі запрашэнне, а толькі тых, хто ёсць. Я, шчыра кажучы, запомніла там толькі ваяводу, бурмістраў нейкіх і нейкія там былі маршалкі. Але, шчыра кажучы, я нават не ўспомню, як іх завуць усіх гэтых людзей. Але спіс заняў некалькі хвілінаў. І я так сяжу, чакаю свайго выхаду са сваёй гэтай прамовай на ламанай польскай мове і адчуваю, што мне проста хочацца куды-небудзь схавацца пад стол, таму што тут цэлая куча важных людзей, а я нават не ведаю, як яны выглядаюць. Але з іншага боку, гэта было прыемна. Былі прадстаўнікі сапраўды і розных культурніцкіх кластараў, таксама і музейныя супрацоўнікі, і людзі, якія займаюцца этнаграфіяй з навуковага пункту гледжання. І акурат вось гэтае чынавенства, якое потым разам са мной пераразала стужачку, калі мы ўжо праходзілі ў залу, каб слухаць аўтарскую экскурсію. І, канешне, гэта было прыемна. Канешне, гэта грэла. І я яшчэ адзначыла для сябе такі дзіўны факт, што калі я сябе памятаю ў Беларусі у рэляцыях з нейкімі там чыноўнікамі, ты заўсёды ты быццам бы у цябе ўнутры такі вот стрыжаньчык, быццам у цябе палачку ўтыркнулі, і гэтая палачка вот так як крыжавіна ўнутры цябе, і ты не ведаеш, куды падзець свае рукі, і табе неяк так неёмка, ты думаеш, а што сказаць, а як правільна сябе паводзіць. Так вось, у той сітуацыі нічога такога не было. Я паглядзела, это звычайныя людзі, нармальныя, яны жартуюць, яны смяюцца, яны могуць пасля на ўрачыстым абедзе, не ведаю, выпіць кілішак віна. І гэта так цікава, так нязвыкла, што, аказваецца, чыноўнікі таксама могуць быць людзьмі, і нам, напэўна, варта ў гэтым павучыцца. Да, я вот адразу згадываю гісторыю з нашай беларускай журналісцкай дзейнасці, калі ў адным прэс-цэнтры выступалі чыноўнікі, нейкая там намесніца міністры, там нешта там такое, і там да яе звярнуліся, там ці гаспадарыня, ці жанчыны, што там сказалі, она сказала, я не женщина, а замміністра. А тут, оказывается, яны вот как бы все-таки и женщины, и мужчины, вот, так, и люди. Так. Ну, як казалі лаціняне, сум квіквы, кожнаму сваё, ну, яе, як бы на першым месцы яна міністр, а потым же все астатняе. Катерина, а ці зразумела ты ўсё ж такі прычыну гэтай цікавасці вось з боку палякаў, якія прыйшлі на адкрыццё, якія зараз прыходзяць на выставу? Гэта, ну, как бы, ну, вот наш музей зрабіў выставу, ну, надо ж, вот мы ж людзі культурныя, інтэлігентныя, нам же цікава, што там наш музей выстаўляе. Ці гэта сапраўды цікавасць, да, ну-ка паглядзім, што там беларусы вот паказваюць? Беларусам вельмі пашанцавала. У нас засталося тое, чаго цяжкавата часам знайсці ў Польшчы. У нас захавалася яшчэ жывая культура, у тым ліку матэрыяльная культура. Мы з'яўляемся ў некаторай ступені яшчэ яе носьбітамі. Што тычыцца Польшчы, то тут, безумоўна, таксама ёсць цэлая там плеяда навуковых там, не ведаю, навукоўцаў, ёсць цэлая куча навуковых прац датычна гісторыі строю, датычна іх даследаванняў навуковых, так? Але тут вельмі мала тых людзей, якія займаюцца на такім грунтоўным узроўні рэканструкцыі. І ў гэтай сувязі на беларускія строі і гістарычныя, і традыцыйныя, я так, ну, вот, сыходзячы з маіх уласных назіранняў, палякі глядзяць як на навуковы здабытак у першую чаргу. І тут насамрэч не так важна навуковым здабыткам якой краіны гэтыя рэчы з'яўляюцца, таму што гэта можа дапамагчы і ў даследаваннях тут, на месцы. У мяне вельмі шмат
жыхароў Польшчы, грамадзянаў Польшчы, этнічных палякаў пыталася, калі я займуся рэканструкцыяй там хаця бы строяў памежжа той же самай Падляшша, таму што ў нас нават ёсць агульны строй, той же самы надбужанскі альбо дамачоўскі строй. Гэта па сутнасці адно і тое ж. Это яго яшчэ называюць строем трох народаў: беларускага, украінскага і польскага. Вось. І мне падаецца, што вось гэтая цікавасць, непасрэдная такая цікавасць, нармальная, якую не трэба сілком як прадукаваць і заахвочваць нейкімі спецыяльнымі сродкамі і метадамі, это вельмі файна. І людзі прыйшлі просто таму, што гэта цікава, таму, што гэта прыгожа, і таму, што можна неяк і да сябе ў скарбонку сваіх нейкіх ведаў дадаць штосьці, не толькі датычна Беларусі, але і датычна ввогуле ўсёй культуры, тэкстылю і гісторыі моды. Ось с аднаго боку вот так вот сядзіш і думаеш, вот зараз шкадуеш, што не патрапіў на адкрыццё выставы і думаеш, ну гэта ж не ў Варшаве, гэта ж вот не там, не на Фоксал 11, там у музеі вольнай Беларусі, да якой вот как бы колькі тут вот раз і прайшоў, і там это ж недзе вот там, это ж трэба ехаць, это ж вот трэба неяк вот паўсрачкі адарваць ад канапы і некуды несці. Нават цэлую. Ну, яшчэ потым скласці і цэлую несці кудысьці. Як гэта перамагчы? Я не ведаю, шчыра кажучы, не ведаю. Безумоўна, вось гэты занятак, якім я займаюся, даруйце мне гэтую тавталогію, ён вузкаспецыфічны, далёка не кожнаму цікавы. І мне падаецца, можа быць, і перамагаць гэта не мае сэнсу. Таму што я не магу навязаць кожнаму сваю любоў да гісторыі моды, у першую чаргу. Вось. Іншая справа, можа быць, варта перамагаць трошкі такое, ведаеце, насцярожанае стаўленне менавіта да рэканструкцыі, да вот такой, да навуковага грунтоўнага падыходу. Таму што я бачу зараз вельмі вялікі запыт, вельмі вялікую цікавасць на беларускую традыцыйную культуру. Усе гэтыя вышэйузгаданыя гарлячкі, вышыванкі і гэтак далей. Я вышыванкі бяру ў двукосе, таму што не было такога тэрміна на беларускіх землях. А як, дарэчы, называлася? Кашуля. Просто кашуля і ўсё. Рубашка, блюзка. Ну, калі мы бярэм гістарычныя строі, то нават сарочка, срачыца ці нават срака. Это ўсё аднакарэнныя словы, і яны датычацца акурат адзення у першую чаргу. Вось. Вышыванка — это украінскі тэрмін, які прыйшоў да нас у 2010-х акурат на ўздыме вось гэтых прынтаваных цішотак, так званых вышымаек. Вось тады ён замацаваўся і, напэўна, ўжо ніколі не сыдзе з Беларусі, з беларускай культуры ад нас. Вось. Як перамагчы прыродную, як это сказаць, не інертнасць, а эканомію энергіі беларусаў, я, шчыра кажучы, не ведаю. Можна было бы ізноў жа пайсці па шляху папулярызацыі, вось такой, ведаеце, ну, такой нізавой папулярызацыі, плюнуць на рэканструкцыі і сказаць, да ну нафіг эту рэканструкцыю, я буду вышываць крыжом, не ведаю, на цэлафане і прадаваць там цэлафанавыя пакеты, вышытыя крыжыкам. Да, я бы зацікавіла пэўную колькасць людзей гэтай штукай, таму што гэта, ну, такая папса. Але мне, шчыра кажучы, гэтага не вельмі хочацца. Я лепей буду вось паўгода вышываць адну кашульку і атрымаю ад гэтага эстэтычнае і маральнае задавальненне, чым буду думаць, што я там вышываю торбы і прадаю іх за 100-500 дзенях. Вось. Просто кожнаму сваё ізноў жа. У любым выпадку, ведаеце, з аднаго боку прыемна, што у адным з найбуйнейшых музеяў Польшчы адбываецца выстава Кацярыны, хоць гэта і не ў Варшаве, але ў дадзенай сітуацыі, я вяртаюся да пачатку нашай размовы, дзе яна сказала, што зараз будзе такая, можа быць, тур гэтых вот строяў па Польшчы, прынамсі. І ў дадзеным выпадку добра, і, можа быць, трэба нейкім чынам, калі гэта будзе патрэбна, спрычыніцца да дапамогі ў нейкай вось арганізацыі гэтай стварэнні перасоўнай выставы. Ну, каму цяжка адарваць што-небудзь ад чаго-небудзь і перанесці у, як ён там называўся? Ціхановіцы. То раз яна прыехала ў Варшаву, і ты ўжо і спрычыніўся, ўжо тут ужо лягчэй адарваць. А каму ўвогуле не даехаць да тых Ціхановіц з якога-небудзь умоўнага Вроцлава, Кракава ці яшчэ адкуль,
то вот можа быть она туды завітае. Так, зараз уже вядуцца перамовы адносна таго, што калі ўсё будзе добра, то акурат у снежні мы прыедзем у Варшаву з выстаўкай. Таксама вядуцца перамовы з Торуню і з Уроцлавам таксама, але яшчэ я хачу трошки поездить с такими короткотэрміновымі выставачкамі па Падляшшы. Это такі мой уласны інтарэс, таму што там вельмі шмат майстроў, якія таксама займаюцца і ткацтвам, і вышыўкай, рэканструкцыяй традыцыйных строяў, вельмі шмат беларусаў Падляшша. І хочацца іх неяк інтэграваць узаемна, каб я ў іх інтэгравалася, і яны у мяне таксама. Але, безумоўна, з цягам часу мы поедзем і далей, і далей, і далей. Можа быць, нават зараз вядуцца перамовы з Нямецчынай. Ну, ввогуле прыўкрасна, як сказаў бы вот Лявон Артурович. Але давайте нагадаем для тых, хто хоча скарыстацца добрым надвор'ем, пакуль яно яшчэ ёсць добрае, пракаціцца па Польшчы, тым больш што Ціхановіцы гэтыя ад Варшавы не так ужо і далёка. Так, яны роўна пасярэдзіне паміж Беластокам і Варшавай. Вось я сёння з Беластока... Здаецца, там кіламетраў 70, што-то там такое. Так. Я ехала з Беластока да Варшавы 2 гадзіны, значыць, гадзіна на аўтобусе ці на машыне і ўсё, вы уже там. Дарэчы, не столькі і не толькі дзеля мяне можна наведаць Ціхановец, там вельмі класны музей, вельмі, не на правах рэкламы, хаця можа быць і на правах рэкламы, за якую мне ніхто не плаціў, гэта просто неверагодны ўзровень. Я сама працавала ў музеях у Беларусі, і я памятаю всю гэтую арганізацыю, усе гэтыя музеі. Так вось, я калі побачила музей у Ціхановцы, хаця здавалася б, шмат хто не чуў увогуле такое мястэчка Ціхановец, там 5000 жыхароў, але ў музеі працуе 80 чалавек мінімум, і гэта просто... Это сусветны ўзровень. Это, я стаяла ў фондах гэтага Ціхановца, а там фонды такія, як Ікея, вось такія ангары. І там кабінет для драўляных нейкіх прыбораў, кабінет для металічных прыбораў, кабінет, дзе захоўваецца мэбля. І вось такіх вось ангараў проста цэлая куча. Там майстэрні, дзе і рэстаўрацыя, і свая сталярка, і металёвая майстэрня. Там нават ёсць нейкія пескаструйкі, якія я толькі ў кіно бачыла, альбо такія апараты, куды ты запіхваеш рукі, а там вакуум, і ты можаш працаваць з экспанатам, рэстаўраваць яго, не дыхаючы на яго. Это просто штосьці вау. І я памятаю, мяне завялі ў гэтыя фонды і паказваюць, а вось тут у нас захоўваюцца таксама нейкія кашулі, маяткі, станікі, і я гляжу на гэтыя сцелажы, якія кіруюцца кнопкамі, і вось ты націскаеш на кнопачку, і сцелажы ўсе раз'язджаюцца, і ты праходзіш унутр, і ты думаеш, вау, капец! Вот там я плакала. Я плакала ад проста разумення таго, наколькі Беларусь адстала ў гэтым плане. Ну і яшчэ ў Ціхановцы там яшчэ вельмі класная выстаўка, пастаянная выстаўка сельскагаспадарчай тэхнікі. І калі мы чуем сельскагаспадарчая тэхніка, мы сабе ўяўляем трактар «Беларусь», так? А там, напрыклад, сярод гэтых сотень адзінак тэхнікі ёсць чырвоны трактар «Порше», на які можна пасядзець. Усе гэтыя лінкольны, шэўрале, і яно ўсё аўтэнтычнае, яно ўсё 100гадовае, ці там 100-150 гадоў, калі толькі пачала паўставаць паравая, потым электрычная тэхніка. Это просто неверагодна. А яшчэ там палац, а яшчэ там, я кажу, 10 гектараў зямлі. І там гэта ўсе сады, гароды, скансен, но нават ёсць беларуская хата, аўтэнтычная беларуская хата, перавезеная і складзеная на месцы. Касцёл драўляны 18 стагоддзя. І яшчэ там ёсць домікі, куды можна прыехаць і застацца з начоўкай. Яны звонку, як такія вясковыя хаты, вельмі прыгожыя, з кветкамі, з усім гэтым. А ўнутры там все зроблена дзеля таго, каб любы чалавек пачуваўся максімальна комфортна. Там ад Netflix да кухні загружанай усім, чым трэба. І гэта просто, это неверагодна. То бок, все нашыя музеі архітэктуры побыту, плюс гістарычныя музеі, плюс... не ведаю, мастацкія музеі, все разам узятае, і яно ўсё з такой любоўю зроблена, любая кветачка, якая там квітнее, яна просто не той, каб максімальна выверная, яна максімальна выпіставаная. Вось, і бачна, наколькі супрацоўнікі музея любяць сваю справу, яны туды прыходзяць, быццам бы яны не працаваць ідуць, а адпачываць. Это вау просто. Вот колькі імпэту было ў гэтым аповедзе, колькі там 2 ці 3 ночы пераначавала, і вот паглядзі, і ўжо ўсё.
А уявіце сабе, апроч усяго апісанага ёсць яшчэ две галоўныя магчымасці. Вы можете адчуць сябе арыстакратам і пасядзець на трактары Rolls-Royce Так. ці Лінкольн. Так. Хоп, такія. Альбо схадзіць не на альбо, а потым пайсці вот так вот горда расправіўшы плечы на выставу традыцыйных і гістарычных строяў Кацярыны Воданосавай. У палац. У палац. Не абы дзе-небудзь там, не, як это вот любіць у якім-небудзь хляву, у палац. Да якога працуе? Да 20 кастрычніка. Да 20 кастрычніка. Так што, быстренька, выходныя вось заўтра ўжо пачынаюцца. Сабраліся і хуценька паехалі зрабіць прыемна усім нам і сабе найперш. І не дай Бог. Прасочым. Да. Кацярына, а давайте вернемся до школки, якую вы открыли у Беластоку, школа традыцыйнага строю. Ці ёсць цікавасць у людзей? Ёсць цікавасць, безумоўна. У мінулым годзе, калі я набірала групу, у мяне было 33 чалавекі. Это для Беластоку супер варыянт. Да канца года, канешне, дайшлі не ўсе, але напрыканцы года я ўручала дыпломы акурат падчас фестываля Тутака. Ізноў жа, на правах бесплатнай рэкламы прапіарым фестываль Тутака. І я ўручыла пасведчанні 18 чалавекам. То бок, у прынцыпе, працэнт нармальны, я лічу, працэнт вельмі добры. Іншая справа, што ў гэтым годзе школа не будзе функцыянаваць у іншым рэжыме, не так, як у мінулым. У мінулым годзе ў мяне былі пастаянныя заняткі. Раз на тыдзень я сустракалася з кожнай групай, груп было 3. І, на жаль, гэта не спрацавала. То бок, людзі прыходзілі не дзеля таго, каб навучыцца. Не ўсе, канешне, былі людзі, якія прыходзілі, каб навучыцца. І сярод маіх вучняў ёсць уже нават людзі, якія зараз бяруць замовы і займаюцца стварэннем беларускіх строяў як асноўнай працай. Але былі тыя, хто прыходзіў дзеля таго, каб у іх па выніку быў строй. І вось гэта сыграла са мной злы жарт. Некаторым не трэба было вучыцца, ім трэба было проста, каб нейкім чынам узяўся строй. Чэньше, нейкі чынам узяўся. То есть яны прыйшлі пасядзець збоку, каб потым ім зрабілі вот вы разам з іншымі? Я аднойчы знайшла сябе ў свой уласны выходны дзень у суботу за швачнай машынкай, шыючы бясплатнае галіфэ для мастака Ярослава Кірвеля, які хадзіў да мяне на заняткі. І я падумала, штосьці тут не тое. Трэба неяк мяняць сістэму. От гэты Альфонс Кірвель, га? Вось. І, канешне, мне вельмі хацелася, каб усе людзі займелі напрыканцы года сабе строй. Але праблема ў тым, што хтосьці не ходзіць, хтосьці не робіць хатнія заданні, хтосьці ўспрымае гэта як хобі, а гэта школа. І ў мяне не было сістэмы. У меня была сістэма пернікаў, але не было сістэмы пакаранняў. А нашы беларусы, не ўсе, канешне, я не абагульняю, але часам нам бракуе вось гэтай дысцыпліны. Умоўна кажучы, калі ты не прыйдзеш, я табе пастаўлю 2. Я магла б паставіць 10 двоек, нічога б гэта не змяніла. І вось калі людзі не хадзілі, напрыклад, чалавек не ходзіць 4 заняткі запар, а потым ён прыходзіць на 5, а ўсе астатнія ўжо, умоўна кажучы, скроілі сабе кашулю. А тут прыходзіць чалавек і кажа: а вот я прынёс тканіну, давайте краіце мне кашулю, я хачу быць як усе. І табе трэба рабіць вось гэты ўнутраны выбар, альбо так, каб усім было комфортна, і каб гэтаму чалавеку было што рабіць на гэтым занятку, і тармазіць усіх астатніх адпаведна, альбо ісці далей і разумець, што гэты чалавек, ён ужо больш не прыйдзе, таму што ён спазніўся, і ён уже не дагоніць без маёй дапамогі. Альбо была яшчэ опцыя сустракацца дадаткова на індывідуальныя заняткі, і акурат гэтых індывідуальных заняткаў у мяне было столькі, што я проста трошкі выгарала напрыканцы года. У мяне не было ўжо магчымасці нават думаць пра наступны сезон, пра вось гэты сезон. Таму ў гэтым годзе заняткі будуць трошкі па-іншаму зарганізаваны. Па-першае, то есть кнут знайшоўся. Па-першае, заняткі будуць платныя і нармальна так платныя, каб людзі адчувалі каштоўнасць. Вось. Па-другое, гэта будуць не такія пастаянныя заняткі, а серыя такіх майстар-класаў з пагружэннем. Умоўна кажучы, мы сустракаемся на 6 гадзін,
і робім штосьці, што мы паспяваем зрабіць за 6 гадзін з тэорыяй, з практыкай, і потым ідзем на месяц адпачываць, альбо дарабляць тыя хвасты, пра якія я раскажу, якія можна будзе зрабіць самастойна. І мне падаецца, што ў гэтым ёсць сэнс, таму што я адразу адсякаю цэлую групу людзей, якім важна не навучыцца, а менавіта, каб у іх быў строй, каб у іх была там кашуля, умоўна кажучы. Таму што хочаш кашулю, прыходзь, сядзі, карачся там цэлы дзень, і потым ужо з назапашанымі ведамі ідзі, карачся далей. Слухайте, ну а калі кашулю хочацца, а карачыцца не хочацца, Тады купіць трэба можна? выдаткоўваць грошы і, канешне, і плаціць за гэта ўсё і замаўляць майстрам. Але я заўсёды за тое, каб вы просто не ўяўляеце, наколькі кайфова насіць тое, што ты зрабіў сваімі рукамі. Это повод для гонару і для гордасці. Ты можаш заўсёды казырнуць гэтым. Я не ведаю, можа быць, камусьці абсалютна гэта фіолетава, што вот я нашу тое, што стварыў сваімі рукамі, а для мяне гэта велізарны кайф. Вот на мне зараз спаднічка, якую я пашыла, і калі мне кажуць: о, класная спаднічка, я адразу седлаю свайго канька і кажу: а вот я пашыла, а я вот зрабіла вот так-то, так-то, можа быць, камусьці і не цікава гэта ўсё слухаць, але мне-то прыемна. І вось я за тое, каб людзі не проста выдаткоўвалі грошы, не проста плацілі камусьці, каб хтосьці зрабіў усю справу за іх. Таму што ў гэтым ёсць такі элемент, ну, не той, каб крывадуша, не, зразумела, што далёка не кожны хоча гэтым займацца, але у гэтым ёсць элемент трошкі несапраўднасці. Ты як бы хочаш быць беларусам, але чужымі рукамі. Вось. І у гэтым плане вельмі класна, калі ты хаця бы ведаеш, як гэта зроблена, ведаеш, колькі высілкаў затрачана на гэта, ведаеш, якую кашулю, сыходзячы з твайго паходжання, табе было бы файна апрануць. Умоўна кажучы, чым адрозніваецца там калінкавіцкая кашуля ад Мсціслаўскай і гэтак далей. І вось гэта таксама элемент адукацыі, які я прапагандую, прэзентую на сваіх уласных занятках. Мы не толькі вучымся штосьці рабіць, мы яшчэ даведваемся, мы яшчэ назапашваем вось гэты багаж ведаў, з якімі потым пойдзем далей. Так, абмеркавалі выставу, абмеркавалі строй і школу. На гэтым, як гэта не дзіўна, але тое, чым займаецца Кацярына, не абмяжоўваецца. Як я ўжо казаў, яна паэтка, яна спявачка, яна музыкантка, кампазітарка, ну і вядоўца. Давай тады па чарзе. У музычным накірунку, што новага, што актуальна, альбом калі будзе? Альбом, мы працуем над гэтым, але праблема ў тым, што ў мяне 4 працы і музыка гэта хобі, то бок яе цяжка ўпіндзюрыць куды-небудзь. Адносна музычнай дзейнасці я таксама зараз займуся піарам, прычым піарам не толькі сябе. Мы ў Беластоку стварылі беластоцкі музычны клуб. У нас ёсць уласная студыя, куды можна прыходзіць рэпетаваць. У нас ёсць пляцоўка з усім абсталяваннем, асвятленнем, гукарэжысёрам, куды мы запрашаем выканаўцаў. Вот на адкрыцці гэтай пляцоўкі у нас гралі я на разагрэве, на валанцёрскіх пачатках, і Наві бэнд. Наступны канцэрт у нас быў хлопцы, якія са мной таксама граюць, у іх такая назва гурта, як Куравадзікі. Куравадзікі. Вось. Гралі яны і Разбітае сэрца пацана. На мінулым тыдні, калі я была на працы і не змагла прыйсці, у нас гралі Рэлікт. Вось, на наступным ці калісьці там бліжэйшым часам прыязджае БН, і мы уласнымі сіламі гэта ўсё арганізоўваем, праводзім. Такім чынам мы маем не толькі імпэт займацца уласнай музычнай творчасцю, але і заахвочваць іншых людзей прыходзіць на канцэрты і займацца музычнай творчасцю, таму што, ізноў жа паўтаруся, мы можам нават прадставіць рэпетыцыйнае памяшканне з абсталяваннем і тэхнікай. Вось, таксама мы ў межах тутакі зрабілі ўласную сцэну, уласную, цалкам ад пачатку да канца зробленую на нашым апараце. Мы запрашалі туды музыкаў, мы выступалі там самі. І таму Беластоцкі музычны клуб — это вельмі крута. Прыходзьце туды і слухайце нас, і таксама падтрымлівайце нас, нават данаціць можна на Patreon, калі што. І мы будзем вельмі ўдзячныя. Мы не кладзем гэтыя грошы ў кішэню, мы выдаткоўваем іх на арганізацыю чагосьці цікавага і таксама на закупку неабходнага нам абсталявання.
А калі у мяне продкі з розных куткоў Беларусі, мне які строй носіць, пытаецца Гарри Дэвидсон. Не знаю, у мяне парада такая: у вас што, гардзіроб маленькі? Ну, можна ж мець з розных куткоў Беларусі строі, кашулі і носіць, не хадзіць у адной, а кожны недельку мець, да? Я, напрыклад, нарадзілася, ўсё жыццё жыла ў Менску. І ў мяне няма вось гэтай сувязі з продкамі такой глыбіннай на глебе. Вось. Але калі я думала, а што ж я бы хацела насіць, аказалася, што мне прыйшлося капнуць, аказалася, што там з аднаго боку там меншукі, там трасцянец і ўсё такое, шляхта, а з іншага боку это Маладзечанскі раён. А Маладзечанскі раён гэта ў першую чаргу там вілейскі строй, і як гэта не дзіўна, калі я апранаю на сябе вось гэты маладзечанскі строй, сціплы вельмі, там мала вышыўкі, там мала чагосьці такога вау, але я ў ім пачуваюся найбольш комфортна, і мне падаецца, што ён мне найбольшым чынам пасуе. Таму, калі хочаце замарочыцца, глядзіце, адкуль вашыя продкі, там, выбірайце, што больш падабаецца, ідзіце ў тым накірунку. Альбо заўсёды можна зрабіць такі сярэдні статыстычны беларускі строй. Мы ўжо дайшлі да той ступені развіцця, што мы можам уяўляць сабе умоўны такі нацыянальны строй без пэўнай этнаграфічнай і тэрытарыяльнай прывязкі. Гэта таксама цалкам мае месца існавання. На здароўе рабіце, калі вы жанчына, клячастая спадніца, кашуля вышытая крыжыкам ці процягам, не абавязкова там зашмат, можна яшчэ гарсетку такую уніфікаваную зрабіць, пояс саткаць без нейкіх там этнаграфічных прывязак. І ўсё, на здароўе, у вас уже ёсць беларускі строй, але яго ўжо мы будзем разглядаць як нацыянальны строй, не лакальны. Вот так вот. Агульны такі. Так, уніфікаваны. Ну і на заканчэнне коротка закранем тэму вядучай. Так. Ведаю, што ў цябе новы праект хутка на Белсаце распачынаецца. Так. Коротка, што за ён, калі чакаць? Спойлер. У мяне распачынаецца новы праект, які у ягонай назве нават будзе фігураваць маё прозвішча, на жаль, але як ёсць. І там я буду акурат займацца тым, што я люблю і што я ўмею. Я паяднаю ўсе свае пасіі ў адным флаконе. Любоў да гісторыі і маю гістарычную адукацыю, таксама любоў да стварэння строяў і да гісторыі моды і, уласна кажучы, працу на тэлебачанні. Гэта будзе праграма цалкам аўтарская, у якой я буду ствараць нейкія рэчы прям перад вачыма гледачоў, умоўна кажучы, там адна перадача там прысвечаная паясам беларускім, а другая перадача прысвечаная строям ранне-сярэднявечным, якія бытавалі на тэрыторыі Беларусі. А трэцяя праграма будзе прысвечана модзе часоў паўстання Кастуся Каліноўскага. І гэтак далей, невычэрпная крыніца натхнення, канешне. І я буду увязваць гэтую свае ўменні стварэння нейкіх там кавалкаў адзення з гісторыі. І я думаю, што гэта будзе максімальна прыгожа. Это не будзе гаворачая галава, якая сядзіць у майстэрні і штосьці вяшчае. Это будуць натурныя пленэрныя здымкі, гэта будуць таксама ігравыя такія ролевыя устаўкі гістарычнага кшталту. І гэта ўсё будзе максімальна, так бы мовіць, максімальна гістарычна. Таму што я адказваю за тое, што я прадукую, за тое, што я вяшчаю. Любы факт, які я буду прамаўляць, ён дакументальна пацверджаны. Любы там шывочак, які я буду вышываць у кадры, ён таксама мае пад сабой навуковую і гістарычную падставу. Ну, карацей, чакайце. Вот так, чакайце. А мы чакаем наступнага нашага гостя і як так, каб была такая эстафета перадача, я просто агучу, што 4 працы, хобі, вот все гэтыя выставы, музычныя выступы, там запісы, шмапісы, дэпрэсіі, гэта ўсё вот про Кацярыну Ваданосаву, але ёсць яшчэ адно, якое я не магу зразумець, навошта яно ёй. Сябра Каардынацыйнай рады. О, я ідэалістка. У мяне было адчуванне, што я магу штосьці змяніць і нейкім чынам на штосьці паўплываць. Баюся, што з цягам часу гэта ўсё разбіваецца аб
рэальнае існаванне, але паглядзім, што будзе далей. Я не хачу вельмі моцна распавядаць пра каардынацыйную раду, таму што я не палітык, і я ішла туды з дакладным разуменнем таго, што я не хачу займацца палітычнай дзейнасцю, я хачу займацца культурай у першую чаргу. Вось, таму, можа быць, сапраўды варта саступіць зараз маё месца тут у гэтым крэсле наступнай асобе, якая ведае пра палітыку і пра эканоміку значна болей, чым я. Так что гаварашчая галава Кныровіча ўжо чакае там вот на ўваходзе і хутка заменіць выдатную нашу Кацярыну Ваданосаву і яе вышыванку. Галоўна, каб Александр не чуў апошнюю вось гэтую подводку. Дзякуй вялікі. Яму дакладуць. Дзякуй вялікі, Кацярына Ваданосава. Слухайце, глядзіце музей, наведайце з выставай. Ну і ўвогуле сачыце за яе творчасцю як на Белсаце, так і на іншых пляцоўках музычных і гэтак далей. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь. Жыве.